Вас вітае служба інфармацыі і тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Михаил Синицын. Глядзіце ў гэтым выпуску. Дзень памяці. 22 чэрвеня 1941 года пачалася Вялікая Айчынная вайна. Бессмяротны подзвіг. У Гомелі ушанавалі памяць герояў-пагранічнікаў. Стан стабільны. Пацярпелыя ад атакі дрона пад Бранскам праходзяць рэабілітацыю. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Яны цаной уласнага жыцця захавалі мір на беларускай зямлі. Сёння 85 гадоў з пачатку трагедыі, якая не мае тэрміну даўнасці. У гэты дзень у 1941 годзе пачалася Вялікая Айчынная вайна, самая кровапралітная ў гісторыі нашага народа. Сёння уся краіна узгадвае трагічны чэрвень 41-га і роўна ў поўдзень замірае ў хвіліне маўчання. Дзед супрацоўніка расійскага пасольства Алексея Галаўнёва Іван Захарович ваяваў у складзе 3-го беларускага фронту, вызваляў Віцебск, дайшоў до Калининграда. Сёння мужчына прыйшоў на мітынг, каб ушанаваць памяць усіх загінуўшых герояў. 85 лет назад началась Великая Отечественная война. В одном строю стали и русские, и белорусы, и на полях сражений, и в партизанских отрядах. Сегодня мы пришли почтить память павших и пожелать всем, и россиянам, и белорусам, смело смотреть в будущее и стоять дальше так же, как стояли раньше, плечом к плечу. Гонар жывых і загінуўшых, вядомых і безыменных. Ля вечнага агню на плошчы працы адбыўся мітынг рэквіем, прысвечаны дню ўсенароднай памяці ахвяры Великай Айчыннай вайны і генацыду беларускага народа. Глыбокая, пранізлівая хвіліна маўчання, напоўнена болем і падзякай. У цырымоніі прынялі ўдзел кіраўніцтва вобласці, сенатары, прадстаўнікі грамадскіх аб'яднанняў, працоўных калектываў і моладзь. На працягу гадзіны жыхары Гомеля бясконцай плынню ішлі да вечнага агню, ускладаючы кветкі ў знак смутку і падзякі. Не дай Бог, чтобы повторилась та трагедия, которая случилась уже так давно, но мы ее чувствуем с болью в сердце и сейчас. И переживаем те трагічныя моменты. Шырае жаданне аддаць даніну павагі тым, хто марыў пра шчаслівую будучыню, але быў вымушаны са зброяй у руках абараняць радзіму, аб'яднала розныя пакаленні беларусаў. Первые дни для нас были разгромными. Разрушены были многие города и села. Много погибло мирного населения. Но наш народ непобедим. Он действительно сплотился в кратчайшие сроки и дал решительный отпор фашистской Германии. Ну а сегодня мы скорбим по тем, кто не дожил до этого дня. Сегодня очень памятная дата. 85 лет назад, в 4 часа утра, началась Великая Отечественная война. Сегодня мы в числе трудовых коллективов собрались почтить память наших предков, наших ветеранов, всех, кто жизнь отдал за то, чтобы сегодня мы жили в благополучии, в благоденствии. Я считаю, что важно помнить о событиях тех дней, о той жертве, которую дали ради нашего мирного неба. Амаль 1500 дзён вайны, кожны трэці загінуўшы жыхар Беларусі. Спаленыя вёскі і разбураныя гарады. Гэта занадта высокая цана, каб мы маглі дазволіць сабе забыць пра подзвіг нашага народа. Беларусы не маюць на гэта права. І не гледзячы на спробы перапісаць гісторыю, для нас захаваць памяць справа гонару. Алеся Федрацова, Ольга Канавалова, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». Назаўсёды ў страі. У Гомелі ушанавалі памяць герояў-пагранічнікаў, якія першымі прынялі на сябе ўдар ворага на заходніх рубяжах і сталі сімвалам незломнасці ўсяго савецкага народа. Кожны вечар у 19 гадзін пагранічнікі збіраюцца на баявы разлік. Камандзір ставіць задачу на наступныя суткі, якія для вайскоўцаў пачынаюцца з 20 гадзін. 85 гадоў таму камандзіры 485 застаў праводзілі апошняе мірнае пастраенне. Третическая акция «Боевой расчет», она символизирует преемственность поколений. Мы еще раз вспоминаем имена героев-пограничников, которые отдали свою жизнь и свободу за независимость нашего Отечества в первые дни Великой Отечественной войны. Есть хорошие слова одного российского ученого. Народ, который не знает своей истории, не имеет будущего. История – это не только даты, это не только события, это уроки. Уроки, которые мы должны изучать и получать только изымать только то, что нам необходимо и положительно. Святы абавязак маладога пакалення захоўваць гістарычную памяць аб подзвігу нашых дзядоў і прадзедаў, быць годнымі нашчадкамі пакалення пераможцаў.
Вялікая спадчына, агульная будучыня. Гомель далучыўся да другога міжнароднага форуму саюзнай дзяржавы. Сустрэча, прымеркаваная да дня пачатку Вялікай айчыннай вайны, прайшла ў фармаце відэаканферэнцыі на базе Гомельскага дзяржаўнага універсітэта імя Францыска Скарыны. У цэнтры абмеркавання захавання агульнай гістарычнай памяці. Маладыя людзі гавораць пра патрыятычнае выхаванне, подзвігі продкаў і беражлівае стаўленне да спадчыны. Асаблівая ўвага абароне гістарычнай праўды. Сегодня в рамках пленарной части международного форума планируется порядка 16 выступающих, и наша молодежь, представители студенческой работающей молодежи, а это более 100 представителей, сегодня у нас в студии проникнутся данной темой и вместе будут пронизаны историей и о героическом подвиге в годы Великой Отечественной войны. Форум – важное звено ў рабоце, якая праводзіцца саюзнай дзяржавай. Моладзь Беларусі і Расіі аб'ядналася для захавання праўды пра вайну і барацьбу з неанацызмам. Інфармацыйна-памятны стэнд герою вайны Марыі Гарачук усталявалі на рандоўскіх могілках. Гэта падзея стала часткай абласнога праекта «Салдацкая зорачка». Яго рэалізуюць абласное аддзяленне Беларускага фонду міра, грамадскія арганізацыі і палітычныя партыі. Герой Вялікай айчыннай вайны Марыя Гарачук працавала ў медыцынскім санітарным батальёне. Адважная жанчына больш за 35 разоў станавілася донарам для параненых байцоў. У баях пад Смаленскам за 3 дні дапамагла выратаваць больш за 1500 солдат. Асабіста вынесла с поля бою 146 пораненых разом со сброей. Была инициатива медицинского колледжа о том, чтобы установить такой памятный знак здесь вместе с захоронением Марии Афанасьевны. То, конечно же, мы к этому подключились, потому что она награждена медалью Флоренс Найтингейл. Это высшая награда Международной ассоциации Красного Креста. И поэтому сегодня мы тоже здесь принимаем участие для того, чтобы почтить память нашего героя, нашей землячки. Проект находит свое развитие. Буквально сегодня, в День всенародной памяти и скорби, уже был открыт такой стенд в деревне Кунторовка Ветковского района. Там 220 фамилий на этом стенде, о людях, которые воевали, погибли, были угнаны в рабство. Падчас рэалізацыі праекта «Салдацкая зорачка» у рэгіёне усталявалі каля 30 інфармацыйных стэндаў. Мы працягваем сачыць за станам пацярпелых ад атакі беспілотніка ў Бранскай вобласці. Нагадаем, на мінулым тыдні украінскі дрон атакаваў аўтобус з дзіцячай футбольнай камандай з Рэчыцы. Адразу пасля трагедыі ратаваць пацярпелых накіравалі лепшыя сілы. Беларускія дзіцячыя хірургі з Гомеля і Мінска, а таксама ваенныя медыкі аператыўна прыбылі ў Бранск. Працавалі плячом да пляча з маскоўскімі калегамі. Як толькі гэта стала магчымым, параненых паспяхова транспартавалі ў Мінск. Пацярпелых у выніку здарэння непаўналетніх доставили у РНПЦ дзіцячай хирургии. Мы сидели, нам включили там мультики. Я вот так вот отвернулась и вижу то, что вот так что-то летит. Там серое что-то было. И смотрю, тут осколок у меня был. Мы вышли с автобуса и пошли в лес. Там приехали военные, оказали всем помощь, вызвали скорую, мы поехали на скорой. Мне удаляли осколки вот тут и вот тут. Я собирался уже ложиться спать, как вдруг уже начинаю закрывать глаза, произошел взрыв. Я сразу же начал ложиться на пол, и у меня было на руке очень много крови. Самы цяжкі пацыент па-ранейшаму застаецца ў рэанімацыі. Некалькі дзён таму яго прааперавала мультидисциплинарная бригада ўрачоў. Выполнялось 4 хирургических вмешательства на разных областях анатомических тела. В ходе операции были удалены множественные осколки от взрывной травмы. Была выполнена реконструкция и стабилизация кисти. И в целом ревизия множественных ран мягких тканей. Ахвярай жорсткай атакі стала цяжарная жонка аднаго з трэнераў каманды. Яна ехала разам з групай у якасці суправаджаючай і загінула на месцы. Яе мужа са шматлікімі раненнямі даставілі ў ваенны шпіталь. Урачы ацэньваюць яго стан як стабільны, сярэдняй ступені цяжкасці. Прызнанне на рэспубліканскім узроўні. Галоўную ўзнагароду конкурсу «Урач года Рэспублікі Беларусь» у номінацыі «Урач-педыятр» заваявала наша землячка Вольга Теляховіч. Вось ужо чвэрць стагоддзя яна клапоціцца пра здароўе дзяцей, а сёння ўзначальвае педыятрычнае аддзяленне для нованараджоных Гомельскай абласной дзіцячай клінічнай бальніцы. З лепшым доктарам краіны сустрэліся нашы корэспандэнты.
У Гомельскую абласную дзіцячую бальніцу Вольга Цаляховіч прыйшла ў 2001. Тады выпускніца медыцынскага універсітэта працавала ў прыёмным аддзяленні і марыла стаць кардыёлагам. Аднак знаёмства з аддзяленнем для нованароджаных змяніла яе прафесійны лёс назаўжды. Я просто влюбилась в это отделение. Все мои студенческие работы, будучи еще студенткой, были по кардиологии. Вот. Но, тем не менее, так сложилось, что кардиология оказалась здесь. И действительно, наше педиатрическое отделение – это многопрофильное отделение. Мы здесь и кардиологи, мы здесь и пульмонологи, и хирургический профиль у нас, и урологический, генетики, да, то есть мы что-то выявляем, вызываем генетика. То есть мы постоянно находимся в таком состоянии постоянной учебы. Пытаемся ребенка обследовать по максимуму, чтобы потом в последующем этот ребенок мог жить, развиваться. Простых пацыентаў тут не бывае. Каля 70% малых маюць паталогіі. Задача перад дактарамі няпростая – зразумець, што баліць у таго, хто яшчэ не навучыўся размаўляць і своечасова дапамагчы. Калі дзякуючы клапатлівым рукам урачоў і любові маці лячэнне ідзе паспяхова, гэта найлепшая ўзнагарода для Вольгі. Я должна видеть результат своей работы. То есть вот я вижу сегодня ему там 5 дней, да, и он, если, например, тяжелый, у него какое-то тяжелое заболевание, да, какой-то синдром генетический или какая-то соматическая патология, и если, например, он ко мне придет там год-два, да, или принесет вот такие фотографии, так, или пришлет какую-то смс-ку, там, что нам единичка, нам 2 годика, такие фотографии присылаются, да, то есть ты понимаешь, что ты не зря делаешь свое дело. Пасаду загадчыка Вольга Цаляховіч заняла 5 гадоў таму. Сёння пад яе кіраўніцтвам працуе калектыў з амаль 60 чалавек. Зона адказнасці каласальная – 40 палаты постінтэнсіўнай тэрапіі. Сюды трапляюць неданошаныя немаўляты, дзеці з праблемамі сэрца і малыя з недаборам вагі. Гераіня прызнаецца, стаць прафесіяналам ёй дапамаглі старэйшыя калегі. Это настоящий педиатр. Было видно, насколько она любит свою работу. Вот, как говорят, награда нашла героя, это действительно правильно, так оно и есть. Даже когда она была просто врач, и сейчас, когда она заведующая, ты знаешь, что у тебя есть человек, который тебя не подведет. Это мало того, это еще очень грамотный человек. Это очень важно. Это думающий человек. Это врач с клиническим мышлением. Узнагарода знайшла героя на мінулым тыдні. У Палацы незалежнасці ў Мінску Вольга атрымала ганаровы статус урача года з рук міністра аховы здароўя. Как раз я была в отпуске, и мне звонят и говорят, что ты врач года. Но для меня это, конечно, было большим шоком. Я не ожидала, потому что у меня нет династии медицинской, да. Вот. Я действительно обычный простой врач, который прошел долгий длительный путь для того, чтобы стать врачом и доказать, в первую очередь, себе, что я это могу. У аддзяленне бальніцы паступаюць дзеці з усёй Гомельскай вобласці, з раддамоў і паліклінік з самымі рознымі дыягназамі. Штогод праз рукі каманды педыятраў праходзіць больш за 1000 маленькіх беларусаў. Як кажа Вольга Цаляховіч, мы не проста лечым хваробы, мы працуем на будучыню краіны. Алеся Федарцова, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». Абмежаванні на наведванне лясоў дзейнічаюць ва ўсіх раёнах Гомельшчыны. Аб гэтым сведчыць інтэрактыўная карта Міністэрства лясной гаспадаркі. Спецыялісты рэкамендуюць перад паходам у лес даведацца аб актуальнай інфармацыі на афіцыйным сайце Мінлясгаза, дзе аператыўна абнаўляюцца дадзеныя аб сітуацыях у лясах і ўвядзенні мер абмежавальнага характару. Таксама інфармацыю можна удакладніць у мясцовых райвыканкамах і лесагаспадарчых установах. Дажджы, навальніцы і спякота. Гэты тыдзень будзе максімальна адпавядаць пары года і кліматычнай норме. Бліжэйшай ноччу месцамі чакаюцца кароткачасовыя дажджы і навальніцы. Днём абыдзецца без ападкаў. Раніцай месцамі магчымы слабы туман. Тэмпература паветра ноччу складзе плюс 15, плюс 17. Днём будзе 26-28. У сераду ападкаў не чакаецца. У чацвер і пятніцу месцамі прагрымяць навальніцы. Мінімальная тэмпература паветра ноччу плюс 10, плюс 15. Максімальная днём ад 23 до 28 цяпла. Наступныя выхадныя будуць спякотнымі. Слупкі тэрмометраў уздымуцца ў нядзелю до 32 градусаў. Сіноптыкі раяць выконваць правілы паводзінаў у гарачыню, выбіраць для прагулак ранішні або вячэрні час, а ў перыяд максімальнага прагрэву паветра апранаць галаўны ўбор і браць з сабой бутэльку з вадой. Гэтыя і іншыя навіны вы можете знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvr.gomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працаваў Михаил Синицын. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры.
Эфир телеканала «Беларусь-4» продолжает де-факто. В студии Ирина Гладченко. Здравствуйте. В Жлобинском районе изъяли крупную партию запрещенных веществ. В апреле в ходе проведения оперативно-розыскных мероприятий сотрудники милиции установили причастность 2 жителей района к незаконному обороту наркотических средств. По месту их жительства обнаружены и изъяты пакеты, свертки, емкости с веществами растительного происхождения. Всего более 100 объектов. Согласно заключению эксперта Жлобинского межрайонного отдела Государственного комитета судебных экспертиз, все изъятые вещества являются опасным наркотическим средством, неиспользуемым в медицинских целях, марихуаной. Жлобинским районным отделом Следственного комитета возбуждено уголовное дело по статье 328 Уголовного кодекса Республики Беларусь. За минувшую неделю в органы внутренних дел Гомельской области поступило свыше 120 сообщений граждан о действиях мошенников. Возбуждено 35 уголовных дел. В общей сумме пострадавшие лишились более 150 тысяч белорусских рублей. По-прежнему одним из самых актуальных способов выманивания денег у граждан остается мнимое декларирование денежных средств и покупки товаров в сети интернет. Благодаря целенаправленной профилактической работе удалось предотвратить ущерб в размере более 80 тысяч белорусских рублей. Перед тем, как совершать покупки в сети интернет, на торговых площадках внимательно изучите реквизиты подготавливаемого платежа, способы оплаты и адресата платежа. Ни под каким предлогом не переходите в сторонние мессенджеры для продолжения диалога с продавцом. И не переходите по ссылкам, предоставляемым им якобы для оплаты платежа и оформления доставки. Будьте бдительны. На территории Гомельского района сотрудниками госавтоинспекции был остановлен автомобиль «Мазда», маневры которого вызвали подозрения. Водитель был отстранен от управления. Медицинское освидетельствование показало в его организме более 2 промилле алкоголя. Как итог, штраф в размере 200 базовых величин и лишение права управления транспортными средствами сроком на 5 лет. Автомобиль помещен на охраняемую стоянку. В Гомеле на пересечении улицы Джураева и Ярославского проезда зарегистрировано ДТП. Водитель электровелосипеда при выезде со второстепенной дороги не предоставил преимущества легковушке, двигавшейся по главной дороге. Водитель двухколесного транспорта получил телесное повреждение и был госпитализирован. По факту ДТП проводится проверка. В Жлобине горела квартира. Пожар зарегистрирован на 4-м этаже жилого дома в 3-м микрорайоне. В результате повреждены постельные принадлежности на балконе. Рассматриваемая версия причины пожара – неосторожное обращение с огнем при курении. Уважаемые зрители, будьте внимательны и осторожны при обращении с огнем. Не выбрасывайте непотушенные спички и окурки, воздержитесь от курения в квартире. В случае чрезвычайных ситуаций звоните по телефону 112. В Добрыше на улице Пролетарской с гнезда выпал аистенок. На помощь пришли спасатели. По прибытии работников МЧС птенец находился на земле рядом со столбом высотой около 8 метров. Спасатели при помощи автолестницы вернули аистенка в гнездо. В ветеринарной помощи он не нуждался. На этом выпуск завершен. Оставайтесь с нами и берегите себя. Я Ирина Гладченко. Благодарю за внимание. Футбольный клуб «Гомель» одержал победу в домашнем поединке против Могилевского Днепра. Хозяева по разу отличились в каждом из таймов. Сначала точный выстрел оформил лучший снайпер чемпионата Тимофей Симоненко. На его счету уже 8 голевых действий. Позже партнера поддержал Виктор Сотников. «Гомель» после этой победы сохранил за собой 4-ю строчку в турнирной таблице. А вот Мозырскую Славию продолжает штормить. В домашнем матче с Ислычью команда не смогла разжиться очками. Гости, так же как и футболисты «Гомеля», забили по голу в каждом из таймов и оформили сухую победу. Ислыч осталась в тройке призеров, а Славия опустилась на 10-ю строчку. Гомельский ВРЗ впервые стал обладателем бронзовых наград чемпионата Беларуси по мини-футболу. В 3-м решающем поединке подопечные Антона Матвиенко переиграли земляков из БЧ с результатом 6-3. В первом матче бронзовой серии ВРЗ выиграл сухим счетом 2-0, а во втором БЧ взял реванш 3-2. Ранее ВРЗ 8 раз завоевывал серебряные медали национального первенства. Александр Фоминов победил на международном турнире по конному троеборью в Ратомке. Уроженец Гомеля в двухзвездочной программе на разных лошадях показал 1-й и 2-й результаты. Участники из Беларуси и России разыграли медали в программах сложностью 3 звезды в коротком формате и 2 звезды в длинном. Турнир в конном троеборье состоял из соревнований по манежной езде, полевых испытаний и преодоления препятствий.